Гэта этнічная мапа Еўропы 1914 года. Яна распавядае нам дужа сумную гісторыю, а менавіта гісторыю таго, як нацыяналізм знішчыў традыцыйную Еўропу. Вы бачыце тут дужа шмат такіх этнічных анклаваў, якія ніяк не ўкладаюцца ў наше традыцыйнае ўяўленне пра тое, як павінны выглядаць нацыянальныя межы. Гэта, напрыклад, мапа Аўстра-Венгрыі. І калі кажуць пра Аўстра-Венгрыю, заўжды кажуць, што вось гэтая разнастайнасць насельніцтва гэта была галоўная праблема. Але ўвогуле-то гэта быў натуральны стан Еўропы тысячагоддзямі. Вось вам Турцыя на 1910 год. І вы бачыце тут дужа шмат грэкаў. І чаму гэтыя грэкі там? Гэтыя грэкі там, таму што яны там жылі прыкладна ад 13 стагоддзя да нашай эры. Калі вы паедзеце ў Анталію, вы не пабачыце там грэкаў увогуле. Таму што іх усіх 1 200 000 чалавек дэпартавалі з Турцыі пасля Першай сусветнай вайны. І тое ж самае зрабілі з туркамі, якія жылі на тэрыторыі Грэцыі. 300 000 людзей былі высланыя са сваіх дамоў, дзе яны жылі стагоддзямі. Што здарылася з усімі гэтымі немцамі, якіх вы бачыце тут дужа шмат анклаваў? Яны ўсе пасля Другой сусветнай вайны, каля 12 мільёнаў людзей, 500 000 прыкладна з іх загінулі пры гэтым, былі дэпартаваныя на тэрыторыі, якія выдзелілі пад сучасную Нямецчыну. І вы добра ведаеце, што зрабілі туркі вось з гэтымі мільёнамі армянаў, якія там жылі. І справа ў тым, што да 20 стагоддзя вось гэтыя ўсе этнічныя анклавы, яны нікому не перашкаджалі жыць. Гэта ўвогуле былі нармальныя, натуральныя такія стварэнні, якія там існавалі стагоддзямі. Грэкі ад 13 стагоддзя да нашай эры жылі вось на гэтых тэрыторыях. І гэта таксама не перашкаджала ні царам Персіі, ні рымлянам, ні туркам, калі яны толькі туды прыйшлі. І ўсё гэта пачало раптоўна ўсім перашкаджаць, толькі калі ў 19 стагоддзі людзі пачынаюць лічыць, што адна нацыя, адна дзяржава павінная быць паўсюль. І раптоўна ўсе гэтыя супольнасці пачынаюць быць чамусьці праблемай. Таму так менавіта нацыяналізм, ідэя, што трэба, каб вось былі прыгожыя нацыянальныя такія межы і каб была адна нацыя, якая жыве ў адной дзяржаве, менавіта гэта знішчыла натуральны стан Еўропы, які там быў тысячагоддзямі.